Прывітаннечка! Гэта крынж тыдня. Праграма на Еўрарадыё, дзе мы смяемся з нахабнай махровай прапаганды. Асноўная ўвага Беларусі, але не забываемся і пра расійскіх прапагандыстаў, і пра іншую крынжаціну. Зараз самі ўсё пабачыце і пачуеце. Але спярша шчырае прызнанне. Помните, вот этот был такой момент, когда при Гитлере фашисты стали сжигать книги на кострах? Конечно. Вот, отличный такой эпизод. Я никогда не думал, что я сам буду сжигать книги. Яны паляць кнігі і называюць гэта дэнацыфікацыяй. Але да іх кнігі на плошчах спальвалі фашысты, якія займаліся, так бы мовіць, нацыфікацыяй. То бок дэнацыфікацыя – гэта нацыфікацыя. Вайна – гэта мір, няведанне – сіла, а Джордж Орвел атрымліваецца геній. Наш стары знаёмы Юрый Васкрасенскі ізноў на экранах. Сёння ён нечакана распавядае, як амерыканцы выкарыстоўваюць расіян, а тыя і радыя быць выкарыстанымі. Они, украинцев и россиян, рассматривают как туземцев, которые раскачивают их военно-промышленный комплекс для того, чтобы выйти из кризиса. Ситуация абсолютно зеркальная с ситуацией Великой депрессии. Добрая навіна. У расіян ёсць вельмі просты спосаб перастаць карміць клятых амерыкосаў. Для гэтага дастаткова спыніць вайну і вывесці свае войскі з захопленых украінскіх тэрыторый. І ўсё, гатова. ЗША ізноў акунаюцца ў сваю вялікую дэпрэсію. Ну, калі, канешне, верыць Васкрасенскаму. Дык што ж не выводзяць-то? Нагадалі пра сябе і так званыя атрады Пуціна. Ваяўнічыя пенсіянеркі ператварыліся ў сапраўдных інфлюэнсерак і цяпер рэкламуюць піва. Але з логікай у іх по-ранейшаму так сабе. Все, Шольц, твоя песенка спета. У нас есть свое, светлое, безалкогольное, обширонское, из баварского солода. Ты можаш колькі хочаш драць партрэты Олафа Шольца, але солад у цябе ўсё роўна баварскі. Што вы ўяўляеце, калі чуеце словы «спецыяльная аперацыя»? Я нешта хуткае і надзвычайнае, а ніяк не вайну, якой не бачна ні канца, ні краю. У расійскай прапаганды вось ёсць праблемы з тым, каб патлумачыць людзям, што адбываецца. Таму і з'яўляюцца такія вось відэа. Ну что там, много еще? Много. Но работу доделать надо. Надо доделать. Усё ў гэтым роліку фальшывая наскрозь, але адна дэталь найбольш кідаецца ў вочы. Вось гэты тэрмас у рабочага. Калі б гісторыя мела хоць якое-небудзь дачыненне да рэальнасці, у яго ў руках было б Светлое, безалкогольное, обширонское, из баварского солода. Гэта быў крынж тыдня на Еўрарадыё. Праз пару дзён будзем разбірацца з наступнай порцыяй хлусні і прапаганды. А пакуль усім міру, разборлівасці і добрых праўдзівых навінаў.